Вітаю, шановне гаспадарства, зноў я на гэтым самым канале, толькі на іншым месцы. Учорашні гештальт не быў закрыты, таму трэба зноў ехаць. Тым больш, што ў меня засталася гэтая прыкормка яшчэ. Вось, на всялякі выпадак я яшчэ раз прайшоўся па дну, можа там нейкае бервяно, ці што, ляжыць, але нічога няма. Дно такое же плоскае, ніякіх там бровак, парогаў, нічога няма. Вось таму буду прыкладна лавіць на той самай далечыні. Не ведаю якой, там няма розніцы. Вось, ну ўжо закарміўся, 5 кармушак кінуў. Вось, ну і буду лавіць. Зноў жа у мяне няма матыля. Сёння яшчэ хочу паговорыць про тое, што я знайшоў, якія, як па-іншаму можна назваць апарышы матыля. Вось, калі не будзе нічога браць, то раскажу. Вось, ну і цяжкая рыбалка будзе. Няма матыля, ёсць толькі гэты круцень, ён жа апарыш, пінкай вялікі. Ёсць яшчэ перловка. Вось і все. І вось бачыце, перада мною вот это вот смецце плыве патрошкі. Яна хутчэй за ўсё будзе перашкаджаць. І это яшчэ у мяне тут яго мала. У іншых частках каналу там это все даходзіць да палова, то і больш каналу. Вось, хаця мужики там ловяць на пачатку. Не ведаю, як яны ловяць, што яны перакідваюць. Ну, вось, ну і добра, што ўзяў гадзіннік. Нарэшце ўзяў гадзіннік, таму буду сачыць, прытрымлівацца сваёй тактыкі 5 хвілін перазаброс, каб не сидзець, не чакаць надвор'е на канале. Вось, надвор'е будзе добрае, нічога не перадавалі сёння дажджу, таму надвор'е павінна быць добрае. Вось, буду сидзець, пакуль не вычарпаю ўсю прыкормку, ці пакуль увогуле зусім не будзе лавіцца, нічога не будзе браць, нават дрыжыкаў не будзе, ну тады ўсё. Ну што, пачынаем лавіць. Пачаліся першыя дрыжыкі, прычым так даволі моцна. Ловлю на одну пінку белую. Прям трошки подскочила вода. Значит, рыба падышла. Прычым хутчэй за ўсё гэта не акунь нейкі, не любіць ён такое. Ну, нешта гусцёрка можа быць. Добра, што гэта было не на першым забросе, першы заброс ціха, на другім. Ну, що можа яшчэ дёрне, так буду доставаць. Пакуль у мяне нічога не бярэ, хацеў выказаць пару думак наконт двух слоў, гэта апарыш і матыль. Па-беларуску менавіта так перакладаюцца ў слоўніках, але мне не вельмі падабаюцца гэтыя словы. Хацеў знайсці нешта іншае ў гаворках там розных палесся, паазер'я і так далей, але высветлілася, што ў даўніну беларусы не лавілі рыбу на апарышаў і матылёў. Это вот сучасная рыбалка такая. А ў даўніну лавілі на розных там, я нават не ведаю, на што яны, я ўжо не памятаю, на што яны лавілі. На розных жучкоў, павучкоў, на кашы і так далей. І таму вось сёння апарыш і матыль проста запазычана з рускай мовы. Дык вось я глядзеў, як яшчэ яны могуць звацца, і знайшоў, што вось гэты апарыш, бачыце, як ён круціцца. Вось гэты апарыш
можна называць таксама круцень, таму што вот ён так круціцца. Я хутчэй за ўсё яго і буду так зваць. А матыля, якога ў мяне няма, можна зваць звончык, таму што матыль гэта лічынка камара званца. І часамі яго так і завуць звончык ці званец. Вось таму менавіта круцень мне ввогуле падабаецца. Звончык не ведаю, паглядзім, ці усталюецца ў маёй размоўнай мове. Вось, ну але буду выкарыстоўваць гэтыя тэрміны. Якраз крутня у мяне шмат, і малога, і дужага, а вось звончыкаў няма, і таму такая ціхая рыбалка. Ну, будзем спадзявацца, што нешта будзе браць, а пакуль што я яшчэ як бы ж мала закарміў. Як гэтыя лісце, якое плавае па вадзе, нацягвае вуду. Так вот, повольно, ну, хоп, это значит, нечто оборвалося. Потом снова повольно натягиваем, хоп, оборвалося, значит, эта штука проплыла. И не скажу, что она вельми перешкоджает зразуметь, о, хоп, оторвался. Не скажу, что она вельми перешкоджает, потому что вот недавно я зловил окуня, и там прям было видать, потому что дергало. Вот если так плавненько, то тогда, значится, это плыве, вось гэта смецце і чапае лёску. Самае цікавае, што цяпер змяніўся кірунак. Спачатку ўсё плыло туды, цяпер усё плыве назад. Ну вось так, калі ёсць акунь, значыць рыба ўжо падышла. Закармліваем далей. Вырашыў, это у мяне моя апошняя сухая прикормка. Вырашыў яшчэ яе замесіць, каб дало там нейкі пыл, каб рыба бачыла, бо тое вот это мороженое, перамороженное, она ўжо як пластилин практычна. Ну, можа быць нешта там і распыляе, але мінімальна ляжыць камянём на дне. Таму апошнюю сваю прикормку, якая яшчэ сухая, я цяпер замяшаю. У мяне ёсць кукурузны дыб, які я сам варыў на салодкім сіропе. Больш варыць, паходу, не буду. Няма ад яго вялікага сэнсу. Нешта я не убачыў, што стала лепш. Вось, таму буду ўсё гэта выкарыстоўваць, усё буду кідаць у ваду. Закармліваем, накрываем стол магчымы. Ну, я думаю, что справа часу. Выглядает, конечно, не так, как у супер рыболов, но мы ж кепские рыбаки. Ничего не умеем, тому будем як ёсць ловить. Что есть мешать, перемешивать. Смачно пахнет. Экспериментовать. Может, нечто и атрымаецца. Все ж таки, я думаю, калі рыба не бярэ сёння, тады яны не бярэ. Калі яны бярэ, тады бярэ. А тут на фидер пытанне толькі часу і закормкі. Колькі будешь корміць, хопіць у цябе вытрымкі і жадання. Конечно, усе хочуць прыйсці і адразу нешта узяць. Ну, але хутчэй за ўсё так не бывае. І трэба чакаць. Толькі часцей перакідваць, каб там накрываўся стол, каб там было шмат ежы. Цяпер лета, рыба вельмі
перароблівае. Так просто не пойдзе. Таму що буду папераменна старую прыкормку кідаць і гэтую новую, якая досыць смачна пахне. І будзе яна там распыляцца, прывабліваць гусцёрку і ляшча. Я спадзяюся. Прыплылі качечкі. Качка з качаняткамі. Рыба не бярэ, не хоча. Плынь пайшла ў іншы бок, ужо пайшла ў той бок. І гэты куст, які амаль дайшоў да мяне, ён пайшоў назад. Ну, хоць на жывёлін пагляжу. Галоўнае, каб яны не заблыталіся у лёсцы, бо такая дужая качка, мама качка, яна ўсё разумее, ось малышы не ўсё разумеюць і часамі яе не бачаць. Вон рыба плёскаецца. Но гэта не моя рыба. У мяне цішыня. І канал стаў полностью у нейкім вось гэтым квітнеючым брудзе. Все, больш тут нельга лавіць, не бярэ, просто зносіць кармушку вось гэтым всім. Таму пераеду я на іншае месца, я там ніколі не лавіў, спадзяюся, што там будзе лепш. Перайшоў я на іншае месца гэтага ж каналу. Але все ж таки мяняць не трэба. У мяне ёсць такі забабон, такі знак, што калі мяняеш, то все равно нічого добрага не атрымаецца. То бок як прыехаў, лаві да апошняга, калі ўжо зусім нельга лавіць, нечага тут мятацца па ўсім берагам, трэба ехаць дадому. А я яшчэ паехаў у іншае месца, гадзіну, можа паўтары ездзіў, безвынікова нават не лавіў, тому што там стаць няма дзе было. Вось прыехаў на іншае месца. Ну, такое сабе, конечно. Вельмі шмат людзей за спіною. Ну вось. Нехта крычыць. Вось таму. Там, дзе я быў спачатку, было лепш. Таму што там былі шмат людзей насупраць, але вот за мною не было нікаго. Я так не вельмі люблю, калі за мною ходзіць, калі там дзесьці няма праблемы. Калі за мною, то не вельмі. А там, дзе я сидзеў, там насупраць мяне сталі нейкія алкашы. Як пачалі трындзець, прычым без праблем, калі трындзяць, то мне не вельмі перашкаджае, але там лаянка была такая, што просто толькі і чулася. Нічога цікавага, адна лаянка. Ну, алкашня, што парабіць. Там я ўжо стаміўся. Я яшчэ тут сяджу на сонейку. Там хоць бы нейкія дрэвы былі, а тут усё такое. І таму, напэўна, нічога не плыве. Таму я ўжо падумаў, што, можа, давыкідываю. Ну ладно, давыкідываю не атрымаецца. Можа, частку выкіну этой прыкормкі. Пагляжу, што ловяць, мне, конечно, сюды лепш ісці. Я так зразумеў, што ў ліпені заканчваецца сезон рыбалоўны. Таму лепш сюды ехаць восенню, калі народ тут не ходзіць, не ездзіць туды за мною. Такая дарога, шмат раварыстаў, трындзяць, крычаць. Вось, канешне,
А там хоць таксама было шмат людзей, але неяк, ну не ведаю, за мною ніхто не хадзіў. Я это вельмі не люблю. Тым больш калі над душою стаяць, потым ладно дзесьці у далечыні. Вось, таму такое. Я бачыў відэо, як тут лавілі восенню, вясною, калі няма народу, і лавілі, добра адловлівалі. Ну, зноў жа, месца папулярнае, недалёка ад горада. Вось таму нават калі, я не ведаю, нават калі тут будуць ляшы па 1 кілаграму, ну, не ведаю, ці атрымаю я асалоду. Ну, але пакуль што з'ем, пасяджу, можа, гадзінку ды паеду. 1,5. Ну, не бярэ нешта такое трошачкі дзяўбаны былі. Але ведаеце, это сонца, якое свеціць у галаву, канешне, выматвае яшчэ больш, чым калі няма рыбы. То бок трэба ўжо на сёння ўсё. Трэба ўжо збірацца ды ісці дадому. Усё ж такі тое першае месца, на якое я ўжэ быў раз 10, яно самае лепшае. Як першы раз яго выбраў, да, цяпер там не паловіш, там гэта смецце плавае, але як першы раз я яго выбраў, яно было ідэальна. Мінімум народу, сонейка калі свеціць, там хоць бы ёсць дрэвы, і можна спакойна там прасядзець, калі надвор'е дазваляе, калі надвор'е не вельмі гарачае, то спакойна можна пасядзець нават 7 гадзін, 8, без людзей, без нікога, і будзе вельмі крута. Вось, таму збірайся, ды еду дадому. Дзякуй, што даглядзелі. Як бачыце, нічога не злавіў, мятаўся туды-сюды, туды паехаў, сюды паехаў. Ну, гэта жыццё, што такое таксама бывае. Вось, таму дзякуй усім, хто даглядзеў. Ставьте падабайкі, подписывайтеся. Я далей буду здымаць відео, далей буду нешта ловіць. Ну, нулевы результат. Я зловіў аднаго акуня, но я нават у камеру не трапіў, таму што яго выпусціў. Няма на што там было глядзець. Вось, ну, на сёння ўсё. Дзякуй усім за прагляд.